Усім прывітання, першы гікаўскі 57, здаецца, выпуск. Я не памятаю. Да, я таксама не памятаю, я ўвогуле не ведаю, на якую халеру я кожны раз кажу, які гэта чарговы выпуск першага гікаўскага пасля тыднёвага перапынку, таму што на тым тыдні мы запорхаліся просто у усмерць, мы спісаліся, гэта вельмі дзіўная рэч, я зрабіў шоу-ноты, я зрабіў усю херню, пасля гэтага мы прыйшлі, я скінуў усё Вадзіму, і Вадзім мне напісаў: «Я пачытаў шоу-ноты і цяпер увогуле не хочу нічога пісаць, давай пачнем». Я такі: «Давай». Вось я усе ты выходныя прагуляў Kingdom Come Deliverance, яна была па зніжкі 90%, і я просто прачынаюся, і Вадзім мне зранку піша про тое, што я табе падараваў на аккаунт Xbox Kingdom Come Deliverance. Я, хутчэй за ўсё, вы не читаеце мой твиттер ці што, спасылачкай на мой і Вадзімову твиттер внизу будуць. Ёбаный рот, да, добра, давай вырезай гэта нахуй всё, короче. А вось тут вы не даведаеце, што мы вырезали. Да. Вось, короче, справа ў тым, што я не мог набыць са сваёй карткі Kingdom Come Deliverance, Вадзім мне яго падараваў, а ў мяне вельмі моцная гульнявая імпатэнцыя, я пасля гэтага як заліпу яе. Вось. І у нашай эксклюзіўнай частцы для патрыёна я распавядаў, чаму у мяне зараз не атрымліваецца гуляць у Kingdom Come Deliverance, калі я вельмі гэтага хочу. Вось, таму спасылачка на наш патрыён унізу, ці што вы можете занесці нам ад 2,5 до 100 еўра. Вось, і колькі вам не шкада, лайк, шэр, патрыён і ў каменты «Дзякуй за мову». Вось. ДЗМ. ДЗМ. Дзякуй за Мелказёрова. Што тыдзень у нас пачынаецца даволі прышпільна, таму што А разгон ніякі ты не хочаш на асноўны выпуск? Ты Не? блядь, мяне нават не даслухаў. Тыдзень пачынаецца прышпільна, таму што Вадзім сабе набыў PlayStation 5. А, господи, блядь. Распавядай. Да ж, слухай. Як табе Helldivers? Ніяк. Таму што, ну, я яе набыў, але ў мяне яе няма. А чаму ты не паехаў просто? Ты набыў праз інтэрнэт-краму? Я яе набыў праз інтэрнэт-краму. Я паглядзеў, у якой краме яна ёсць. У якой У кожным топа-цэнтрс ты просто мог прыйсці офлайн і набыць яе. Так. Я паглядзеў, у якой краме яна ёсць. Лепус, дзякуй Лепусу, дапамог мне абраць наушнікі под яе. Вось. Подписывайтесь на Лепуса, ён раз'ёбны. Стрымер. Вось, потым я Спасылачку унізу таксама пакінем. Я паглядзеў, у якой краме гэта ўсё ёсць. Я замовіў гэта самавывазам дадому, ой, самавывазам дадому, блядь. Замовіў самавывазам, думаў, съезжу да крамы і зайду які-небудзь яшчэ. Зараз прыйдуць літаратурны гурток і напіша табе: «Не замовіў, заказаў». Заказаў, прабачце. Вось. Прабачце. Цэлуйце. Сраку. Ну так вось, і думаю, вось я яе заказаў за самага ранку, яшчэ да таго, як усе крамы адкрыліся. І вось я ўжо з сёння якое число, 20, ну вось я ўжо 3 дні чакаю, пакуль ён з'явіцца ў той краме, у якой ён быў, калі я глядзеў, у якіх крамах ён ёсць. Блямба. Вось. Такое І то бок сабе. у мяне зараз у ходзе выканання напісана. Я глядзеў, 2 дні плюс-мінус у іх у крамах ёсць, і мне падаецца А я ты якую версію набыў, з дыскаводам ці без? Без. Без? Навошта? Слухай, мне для аднаго хелдайвера дыскавод навошта? А як же чалавек павук, як же усе гэта эксклюзівы плейстейшнаўскія? Ты что не будешь гуляць у God of War? Сраць я на іх хацеў. Ну дык вось, і я ось чакаю, пакуль яна з'явіцца ў краме, бо я нават на дадзены момант заходзіў на інтэрнэт краму. Як шмат крам, блядь. Вось я заходзіў у інтэрнэт-краму, глядзеў, у якіх крамах ён ёсць, і па Вільнюсу яго нігдзе няма. Вось, то бок на дадзены момант PlayStation у Вільнюсе няма. Бля, мне здаецца, просто трэба зайсці ў топа-цэнтрас і паглядзець. Ну слухай, я ўжо заказаў. Ну так, так, што факт, рабіць? факт. А чаму ты не ў геймруме гэта зрабіў там? Потому что там даражэй. А, ну окей. А я Магчыма. з'яўляюся участнік, як Удзельнік. Удзельнікам топа клубу. Вось. Яны мне недавно патэлефанавалі і такія: «Дратуце, вы ўжо 2 гады удзельнік нашага топа клубу, не хотите по огроменной, там колькі яны мне 60% сказали, зніжкі набыць кававарку?» Я такі: «Прышпільна, а колькі каштуе?» Она такая: «Ну, она каштуе 1100 евро, але вы яе можете набыць за 599». Такі: «Дзякуй, до свидос». Ну вось я нават зараз гляжу, я нідзе няма у Вільнюсе. Ну да, такое. Ну вось, і я вось чакаю, пакуль я атрымаю PlayStation. А ты збіраешься гуляць на клава мышы ці ты збіраешься гуляць на На клава мыша. На гэтым выкшталцоным DualSense? Не, клава мыш, выключна клава мыш, бо, па-першае, гэта шутер, вось, а па-другое, у меня ёсць клава і мыш. І манітор нормальны. І манітор нормальны. Да, то насамрэч раз'еб. Добра, слухай, ну я цябе віншую, тыпу. Что, я яшчэ нават не атрымаў. Ну, ты ж грошы заплаціў, у любым Ну, выпадку цябе яе прывязуць. Вось таму, конечно, як по мне, ты крыху ступіў, што не паехаў просто фізічна ў краму і не набыў. А навушнікі, ўсё гэта таксама не прывезлі яшчэ? Ну, яно ёсць у краме. Яно ў адным заказе ўсё, так? Так, яно ўсё ў адным заказе, але навушнікі ёсць у краме, а і гэтага няма. Мне здаецца, трэба пачакаць просто панядзелка, таму што звычайна я не ведаю, як у Літве, у Беларусі, калі я працаваў, я ўлетку працаваў у краме тэхнікі, у «Пятый элемент», вось, нам завозілі па суботах ці панядзелях, я вось дакладна, на выходных. Вось таму, магчыма, табе трэба просто пачакаць новага тыдня. Я стаміўся чакаць, але не, добра, слухай, я яе набыў увогуле без якіх это либо, ведаеш, эмоцый. У мяне не было таких эмоцый, як я, напрыклад, калі набываў сабе Switch. Я такі прям: «Вау, гэта новая кансоль». І ведаеш что, я хочу тебе паслаць у сраку з-за таго, что калі я першы раз у руки взяў Switch і адкрыў краму, яна вельмі моцна лагала, ты такі: «Гэта на ўсіх кансолях». Гэта ніхуя не на ўсіх кансолях. Не, чувак, гэта выключна на свече. Не, раней так было на ўсіх кансолях. Ты хто валодаў там, напрыклад, Xbox 360, PlayStation 4, яны гэта дакладна ведаюць. Гэта выправілася з Xbox One на той момант і з PlayStation 5. Мне, конечно, можете зараз поправить у каментарах, на PlayStation 3 з крамай пиздос быў по жыццю, таму што яе там ламалі хакеры, яна там быў некалькі месяцаў недаступны онлайн, там ўсё працавала праз дупу. Вось, але, ну, тыпу, з PlayStation 5 зараз усё добра. Але ты набыў кансолю, у якой няма браузеру. Ты пра што менавіта? Ну, ты там вось як на Xbox не можаш запусціць фільмец з пірацкага сайту там, ну, зайсці на умоўны Анібел, паглядзець нешта. Я, дарэчы, я перастаў карыстацца Анібелам, тому што стаў карыстацца Кінакіпай у гэтым плане. Сур'ёзна? Да. Ну, я даволі мала гляджу аніме. Калі на Анібеле выходзіць нешта такое, я сачу за імі вельмі так моцна, але калі нешта выходзіць прышпільнае для мяне, то я гляджу на Слухай, Анібеле. На дадзены момант А так, калі нешта просто паглядзець, просто включыць, ведаеш, на фон, то і Кінакіпа у мяне заўжды. У мяне вось на дадзены момант у мяне які план: выкарыстоўваць Switch, калі я куды-небудзь еду. Я никуда не езжу, потому что Switch у меня будзе стаять, пакуль не памрэ ад слоя пылу на ёй. Вось, выкарыстоўваць Xbox для тэлевізара, то бок як браузер, як ютубчык і так далей. Як прыстаўку да тэлевізора. Так, і выкарыстоўваць плойку выключна для того, каб гуляць у Helldivers. А у Kingdom Come? Kingdom Come. Xbox. Xbox. А ты на геймпадзе гуляеш? На геймпадзе. Да. Слухай, вельмі зручна. Вельмі ахуеннае кіраванне, конечно. Слухай, Ну, так вось, Kingdom Comes. Давай да Kingdom Comes. Кам. Comes. Кам. Come as you are. Кароч, у мяне ёсць некаторыя адчуванні, якія мне калісьці падаравала гульня The Elder Scrolls Oblivion. Я вось тое ж самае адчуваю, калі просто бражу по Kingdom Comes. Come. Я вельмі моцна, кароч, ты ж ведаеш, што ў мяне гэтая херня, што я ніколі амаль не выконваю сайд-квесты. Я тут не выконваю галоўны сюжэт. Я просто на яго струк забіў. Сур'ёзна? Дарма. Ну, я разумею, што дарма, але вось там на самом пачатку, калі наш галоўны хлопец Ваня, так, Ванька, прачынаецца Іншых. Ну, Ванька, Іван. Іншых. Іншых, так, ён прачынаецца на млыне, і вось гэты млыннік, ён яму дае сайд-квест, потым пасылае да іншага млынніка, дзе можна збагрываць ўсё, што ты абрабаваў. Пампуй толькі першага. У якім плане? Ну, у рэпутацыю. А, ну, магчыма, не, я наконт гэтага зараз не паруся. Я зараз для сябе абраў такую тэму, што я хаджу, короче, я заўважыў, што калі ты перамяшчаешся на гэты Праз fast travel час ад часу цябе спыняюць ці разбойнікі, ці нейкія рыцары. Вось я з імі спрабую файціцца, просто каб прапампаваць Баёўку. Баёўку, так. Па-першае, каб свой асаблівы скіл падняць, а па-другое, каб і скіл у гульне падняўся. Вось, па-другое, я граблю караваны. Вось, ну, тыпу, Паважана. Стэлс херня, чакаю не да ночы, да вечара, таму што ўначы, калі ты без факела, да цябе могуць падысці местная ахова і аштрафаваць цябе і засунуць цябе на некалькі, ну, там, на некалькі Факел у сраку. Да, на некалькі сотняў у турму, так, ты там там некалькі хвілін правядзеш, вось. Плюс дэбаф ловіш. Так. Вось, і, канешне, вось я палепшаю скіл ускрыцця замкоў, таму што, блямба, такая цікавая сістэма. Цікавая? Ебаў я ў рот гэтую сістэму. Прапампуйся крыху. Дзядзька, я вось так вось гэта раблю. Я таксама. Гэта пиздец. Я таксама. І, канешне, гэта ўсё вельмі Першае, вось у мяне на працы ёсць чувак, які цалкам прайшоў некалькі разоў. Вось, і калі я яму распавёў тое, што, ну, я пачынаў Kingdom Come гуляць месяца 4 таму і я дайшоў, памятаеш, да першага моманту, калі полаўцы толькі напалі на твою вёску, табе трэба ад іх збежаць і спасці, уратаваць Тэрэзу. Так, і я, мне Ты здаецца, намагаўся іх пабіць? Не, я намагаўся съебаться, але, мне здаецца, мяне разы 4 пры гэтым забівалі просто А, табе стрэламі ў трэба спіну. просто лошадь паклікаць. І, вядома, калі ты вось далей за вёску выскакиваешь і бежишь у бок вось гэтага гарадка, дзе у тебя пачынаецца галоўны квест, там ёсць 3 ці 4 моманты, калі ты бяжыш і стаяць полаўцы А, ты аб гэтым? на тваім шляху, Ну, так- і яны табе страляюць у спіну, і у цябе можа просто загарэцца экран, что, тыпу, вас забіла шальная стрела ў спіну, тыпу, усё, дасвідос. Гэта калі ты вылазіш за межы карты. Ну, я Ты, так. магчыма, не ў той бок бежаў. Не, я ў той бок бежаў. Вось, і я, короче, разы 4 памёр. Увогуле, мне гэтая гульня, ведаеш, такі даруе там Зельда ці Dark Souls Experience, калі цябе просто ваншоцяць. Вось. Таму что, канешне, вось у самом пачатку гульні ты павінен забраць сякеру, Гамуша. сякеру, малаток, гвоздзі і нешта яшчэ. Вось. І я такі: «Ну добра», а я перад гэтым пайшоў патрэніраваўся па баявой сістэме. Я такі: «Добра, значыць, зараз будзе квест, у якім, ну, тыпу, я буду біцца». І я выступаю з гэтым п'янчугаю у бойку. Вось, ён мяне просто пиздохае адразу ж. Тебе ж не абавязкова з ім біцца. Я яго просто, я у там быў чалавек, які прадаваў розныя рэчы. Я ў яго купіў топор і просто забіў яго. А, сур'ёзна? Так. Не, я у выніку я пайшоў да хлопца, там же стаяць твае сябры, якіх я, мне здаецца, я яшчэ сустрэчу, і там квест на Немца. Немца, да, немца. Я, не, не. Я адмовіўся ад яго. Не, я пайшоў, я закідаў дом немца гаўном там. І яны дапамаглі табе. Глядзі, я перад гэтым яшчэ я ведаю, што я зрабіў вось просто дэбільнейшую памылку. Я абрабаваў дом немца. Вось, я спачатку падышоў да ягонай жонкі і сказаў, каб яна пайшла яго забіраць, абрабаваў дом немца, і пасля гэтага я быў павінен, як я потом даведаўся, скінуць усе гэтыя рэчы у гэтай скрыню. У куфр. Вось, і каб яны захаваліся, каб потым я іх мог зайсці там же куфры усе сінхранізаваныя паміж сабой. Вось, і тады б мне гэтыя рэчы засталіся, а ў выніку я быў перагружаны. Калі скончыўся пралог, я ачнуўся на гэтым млыне, і у выніку у мяне была толькі тая вопратка, якая была на мне апранута. А, ну, то так. Вось. То І гэта, канешне, быў мой крышачку праёб. А я такі пачну больш-менш зразумела, я больш-менш разумеў, у якую гульню я пачынаю гуляць, і, тыпу, я такі: «Добра, я пачну стандартны вось гэты шлях вора, то бок я буду красці нейкія рэчы, крыху прапампоўвацца, потым паспрабую сабе там дзе-небудзь сташыць якую-небудзь нармалёвую вопратку, там, які-небудзь латы ці нешта такое, а пасля гэтага ўжо ісці трэніраваць паўнавартасна баёўку, вучыцца чытаць, таму што ў гульні ты спачатку не умееш чытаць». Вось, і, дарэчы, з гэтым у мяне таксама вельмі такі моцны праёб быў. Я нафарміў крыху грошай, я нафарміў сваю 1000 талераў першую тым, што выраваў рэчы, і я пайшоў да гэтага млынніка, яго там кніга по таму, як вскрываць Красці. замкі, да. Вось я яе набыў, адкрыў. Прачытаць не можаш. А прачытаць не магу. І мне нешта здавалася, што гэтая сістэма працуе так, што я открываю кнігу, гляджу на яе, ніхуя не разумею. Не, пасля гэтага алфавіт. Да, пасля гэтага я зноў открываю кнігу, і тыпу я так павінен вучыцца, то бок мне некалькі кніг трэба. Вось зараз у мяне ёсць чатыры кнігі, але Не, я гэта іх не так. разумею. Мне трэба знайсці настаўніка, які Пісара. мяне, да, які мяне навучыць. Вось, і яно там каштуе, я загуглю, оно там каштуе 300 талераў, і ну, тыпу, не вельмі шмат. Ну, на тым этапе у мяне ўжо ўзровень гэта ты. Вадзім. Так, чакай. У мяне уже, мне падаецца, 10 ўзровень гэтага. Бо я нафарміў вельмі шмат кніг, я іх усюды краў. Вось, а потым я пайшоў да гэтага вучыцеля, навучыўся чытаць і потым такі: «О, цудоўна», і адразу усе кнігі прачытаў. Вось цікава, як Kingdom Come працуе на свечы, потому что она ж выходзіла на Switch адносна недавно. Слухай, мне вельмі страшно, потому что он вельмі, бывае момант, калі он вельмі дрэнна працуе на Xbox. Ну, не ведаю, ёсць фрызы, і вось вот у Не мяне тое таксама. что нават фрызы, у мяне у адзін момант, каб ты разумеў, ты ўжо дахадзіў да палача? Да палачы, да. Ну вось, і там Конечно, амаль пачатак гульні. Ну, не той момант, калі млыннік цябе просіць да яго А, схадзіць. не, тады не Ну вось, даходзіў. Не, гэта той же самы. Вось, але там у яго будзе квест, дзе трэба нешта зрабіць, не буду табе спойлерыць. Вось. А, апрабаваць яго, ты маеш не, гэта на не, ўвазе? Не, там другі квест будзе. А, окей. Вось, і карацей. Я просто пачаў працаваць з першым млыннікам, ён мяне адправіў да другога, я ў другога пачаў выконваць квест, а да першага не павярнуўся пакуль. Так, а перад тым как пайсці да другога, табе трэба абрабаваць гэтага. Так, я гэта зрабіў. Ну вось, і карацей, там будзе далей квест з палачом, калі ты яго возьмеш, і у мяне быў такі дзіўны момант, калі я стаю, размаўляю з гэтым палачом у яго ў будынку, камера на ім, ён размаўляе, камера на мяне, стаіць іншых, нешта адказвае палачу, а на заднім фоне заходзіць палач у свой будынак, той, І з якім я кладзецца спаць. размаўляю. Не той, ну, то бок я адначасова размаўляю з палачом, і А палач ён табе заходзіць. кажа: «Що тут робіш?» І давай бойку, да? Не, і палач пазадзі мяне заходзіць, нешта, якуюсь скрыню ставіць на падлогу і выходзіць. Я такі: «А як ты, гэта што, блізнюк?» Вось, і ну, гэта ні для каго не сакрэт, што гульня зроблена на CryEngine, а з CryEngine умее працаваць толькі Crytek. Так, факт, Вось. факт. І ўсё. І другі Kingdom Come Ён таксама на CryEngine. Да, ён таксама на CryEngine, і учора IGN выпусцілі вялікую размову з піар-менеджерам в Warhorse Studios. Вось, і яны там крыху распавялі пра тое, што і падзеі разгортваюцца адразу пасля фіналу, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і канешне, я паглядзеў трэйлер з задавальненнем, і я даб'ю першы Kingdom Come, мне здаецца, прыблізна тады, калі ее выйдзе другі Kingdom Come. Ну, то бок ён павінен, ці што, дакладнай даты рэліза пакуль няма, але потому что сліваў Том Хендерсон, ён павінен выйсці напрыканцы гэтага года. Вось, і ну, хутчэй за ўсё, як будзе як і з першым Kingdom Come, які пераносілі там 30 разоў. Вось, і спадзяюся, Ён мне выйшаў хопіць. праз 4 гады пасля анонсу. Яго ў 14 анансавалі, Да, і у ў 18 18 зрабілі. выйшаў. Да. Гэта быў вельмі дрэнны год для выхада гэтай гульні. Так. Вельмі, потому что ў гэты год выйшаў RDR, у гэты год выйшаў God of War. Да. Ну, гэта просто у яго не было І, канешне, Kingdom Come атрымала вельмі мала ўвагі, пры тым, наколькі гэта прышпільная гульня, і пры тым, ведаеш, што у нас ну, у цэлым у індустрыі даволі мала выходзіць гульняй, якія вось пра гульні. То бок не пра сюжэт, не пра кінцо, не пра нешта такое, а пра цікавыя механікі і пра тваё пагружэнне ў сам непасрэдны геймплей. Таму что Kingdom Come, вось у цябе такое ж сама з Балдой, я ведаю, здарылася. Мне хочется адгульваць нейкую роль. Вось мне не хочется адгульваць вось гэту стандартна добрую ролю, якую звычайна я адгульваю, вось граю у кожнай гульне, там, умоўна, у Neverwinter Nights ці нешта яшчэ. Вось ты нармальна можаш прайсці гульню, і калі ты забойца, і нармальна прайсці гульню, калі ты нехта яшчэ. Цікава, что, ну, канешне, зараз мяне пачнуць скаваць за тое, што я зноў прыводжу у прыклад Зельду. Таксама гульня цалкам пры геймплеі, про то, як ты пагружаешься у гэты сусвет. Вось як Baldur's Gate і вось гэтак далей, гэтак далей. Kingdom Come — гэта сапраўды вось одна Гульнявы experience. Да, гэта гульня, якая мяне вось прымушае да таго, што я заходжу і чытаю пра механікі. Вось там вось гэты шнапс, які дазваляе табе захавацца. Я такі тыпу: вось ёсць лазня, дзе ты можаш захавацца, вылекаваць раны, пасціраць вопратку і так далее, і так далей. Для мяне было незаўважна, я вось выконваў гэты проект, гэты квест з абрабаваць чувака, які сячэ галавы. Вось, і на мяне рэагавалі вельмі моцна. Там побач з яго домом стаіць два сабакі. Вось, і яны заўжды на мяне рэагавалі. Ты про кавалак мяса хочаш зараз распавесці? Не, я хочу распавесці про тое, што мне трэба было памыцца. А ты ведаў, што ты мог ім кінуць мяса, яны просто мяса пачалі б жаць? Таксама. У выніку я просто памыўся і праполз побач з імі. Вось, і ты бачыш, колькі розных шляхоў выканаць адзін і той же квест. Мне падабаецца, як зараз крычаць тое, што Dragon's Dogma, паглядзіць, тут fast travel, на караван могуць напасці. Я такі: «Цудоўна». Не, ну слухай, система з тым, што на цябе нападаюць пры фаст-трэвале і Ну, гэтак не далей. Новая. Далёка. Neverwinter Nights першы, я табе магу сказаць, тое ж самае: пры фаст-трэвале з табой можа здарыцца нешта, што я ўпэўнены, што гэтай ж сістэмы ў Балдзе ёсць, хаця Там fast, а не, там ёсць fast travel, але Не, там ёсць, просто по-моему. телепорты, так что Ну, не. ну окей, ну вось. Вось. Я так і не дарасказаў. Давай. 4 месяцы таму я пачынаў гуляць, я дайшоў до гэтага моменту, дзе тры полаўца, табе трэба ўратаваць Тэрэзу. Я намагаўся пабіць гэтых полаўцаў, зразумела, я пасмактаў струка. Вядома. Вось, я выключыў гэту гульню, і я такі: всё. А ты ўратаваў Тэразу ў выніку? Я яе дропнуў просто, гульню саму. Вось, а прикол у тым, что ты яе ў любым выпадку ратуеш. І ў выніку праз 4 месяцы я размаўляю з чуваком на працы, ён кажа: «Так, Kingdom Come — адна з моих любимых гульнь». Я такі: «Ну яна ж, ну тыпу». Ён кажа: «Не, ты паспрабуй, ты вось нормально сядь, паспрабуй». Я ў адны Мне таксама было жаданне дропнуць. Просто вельмі вось гэта тутарыяльная частка, як это клічыцца, ну калі ты вось Як у жыцці. Не, вось у гэтай вёсцы, калі ты знаходзішся яшчэ, да, не, калі бацька яшчэ жывы і гэтак Скаліца. далей, вось, то яна зроблена даволі дзіўна у тым плане, што гульня ж табе не кажа, што там нельга адразу набыць піва, а потым ісці па іншым квестам, таму што піва будзе не холоднае, і пиздец, вось. Ну і гэтак далей. І канешне, вось ты звыкаеш з часам да таго, якія механікі выкарыстоўвае гэта гульня, але яна табе пра гэта нічога не кажа, рэальна нічога. Гульня табе нічога не кажа пра тое, што калі, напрыклад, побач знаходзіцца сабака, ён можа учуць тое, як ты взламываешь замок, і пачаць лаяць. Усе могуць гэта ўчуць. Асабіста калі у цябе отмычка зламаецца. Гэта чуюць усе. Ну так вось, і я сеў неяк на выхадных паспрабаваць яе, і мяне так зацянула, што я прагуляў усе выходныя ў яе. У выніку я прыходжу на працу, ён такі: «Ну што, як?» Я кажу: «Бля, Ахуенно. Разъёб». І он такі, і он першы, ведаеш, што мне спытаў: «А сістэма ўзлому як табе?» Я такі: «Бля, гэта хуйня». Ён такі: «Так». Ён кажа: «Звыкнеш, Яна звыкнеш». складаная, да. І я вось, напрыклад, да сіх не звык, я вось не ведаю, калі гэта А кішэневыя кражы як табе? Слухай, так складана. Гэта пиздец. Складана. Ну, мне падаецца, Мне здавалася, не што гэта будзе як у Аблівіяне, што ты просто садишься за чуваком, націскаеш кнопку, і ўсё. А там же у тебя з'яўляецца гэтае кола, ты не ведаеш, што дзе знаходзіцца, па-першае, вось, ну, спачатку, ну потым ты так. ведаеш, але адразу не я ведаеш. пакуль не ведаю. Ну вось, там можна скіл прапампаваць. Окей, не Бачна. спойлеры увогуле, не, А, ну, не добра. спойлеры нічога Ну, па так вось, механікам. Мне вельмі дзіўна вывучаць гэту гульню, Да, я вось, скажу, механікі. блядь. Вось, і карацей, я гэты момант з тым, як табе пэшак, першы млыннік, распавядае пра гэты кішэневыя кражы, я хвілін 30 не разумеў, што я раблю не так. Для тых, хто не гуляў: там з'яўляецца кола, дзе дзвер зверху, ты нешта крадзеш, і табе трэба павярнуцца Выйсці, на гэту да. дзвер і выйсці. А я намагаўся красці, у мяне нічога не атрымлівалася. Такі: «Почаму?» Там, дарэчы, у яго стаіць сундук, На якім качаюцца. Так. Я ведаю. Так, просто Маленькая табе парада вось, калі хочаш пачаць усіх ебаць, гэта маленькі лайфхак, але калі гульня гэта дазваляе зрабіць, гэта не баг, а фіча. Калі ты бачыш рыцара, які хоча з табой Да, я ведаю, падрацца, я ведаю, просто абрабаваць яго ці, не, просто сохранить сохраніць перад гэтым, і а забіць. потым забей его. Да. Вось, я і ведаю. ўсё. Я так смактаў гадзін 10, потым сустрэў гэтага рыцара, цалкам яго, ну, абрабаваў, і зараз смокчуць у мяне. Вось, У мяне быў гэты выпадак, Цудоўна. калі я ў час фаст-трэвелу, ён мяне спыніў і такі: «Давай драцца», а там же цябе выбары не даюць по факту. Даюць. Ну, не ведаю. Там можна адказацца. Я ему сказаў, што я не Адмовіцца. хочу, але ён на мяне напаў у выніку. Адразу ж пасля гэтага на нас налетелі бандиты. Адразу ж. Вось. А яшчэ ведаеш што? Іду по вось першы самы горад, не памятаю, як, пасля Скаліцы ты Ратае. Да, вось ты трапляеш туда. А, не, я зразумеў, Ратая — гэта другі горад. Но ты там, дзе трэба было у Збегчы. Да, збегчы адтуль, там трэба было сперець Форму. Форму, да. А ты ведаў, што ты мог просто праз агароджу стрыбнуць? Ну, может, але мне трэба было не некая вопратка, таму Ты я мог з просто задавальненнем. стрыбнуць праз Ну, короче, я просто ішоў, і да мяне, ну, грубо кажучы, вось звычайнай мовай, да мяне даебаўся рыцар, які ахоўвае гэты горад, і ён з мяне пачаў патрабаваць хабар, то бок каб я яму даў на лапу. А пры гэтым у тебе было нешта ў кішэнях, што ты скраў? Не. А, цікава. Ён просто такога не ён было. просто адмовіўся мяне адпускаць, і ён такі, тыпу: «Ты выглядаеш нешта вельмі падазрона, вось 300 талераў давай мне». 300? Да. Нічога. А у мяне іх няма. Вось, і ён мяне ў выніку за краты адправіў. Мне такого не было. І пры гэтым у мяне нічога з сабой. Я думаў спачатку, што гэта праз форму, якую я апрану, якая крадзеная была, але яна не знікла. І на форме, калі ты яе крадзеш, паколькі она по квесту, да, рука. Там вось гэтая рука, тое, што яна скрадзеная, але на гэтую форму гэтая рука не показывается. Короче, вельмі дзіўна. Я вось не разумею, ці я нешта не так зрабіў. Мабыць, я нешта парушыў, але ён бы сказаў, што я парушыў, што я там, тыпу, скраў нешта ці нешта. Яны час ад часу, мне бывае, я куды-небудзь прыходжу ў які-небудзь горад, бо, ну, і ў мяне стаіць тое, што мяне пошук на мне вісіць, і он падыходзіць: «Я ведаю, што гэта зрабіў ты». Я такі: «Што я зрабіў, куды я зрабіў?» Вось, і колькі я не намагаўся прайсці праз красноречие, вось, у мяне ні разу не атрымлівалася. Бля, гэта масакра. Вось. Але яшчэ гульня раз Яшчэ вось зноў такі Oblivion Experience у тым плане, што праз размову можна парашаць усё. Это вельмі прышпільна, і там рэальна вельмі шмат розных параметраў, якія ты можаш просто прапампоўваць і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, у мяне там же на млыне вось гэтым першым дзяўчынка, якая цябе Тэрэза? Тэрэза, да. Ты ж з ёй можаш падысці і ненарокам пачаць квест DLC «Жаночая доля». Да, «Жаночая доля». Я яго пачаў, я думаю, што гэта квест на 15 хвілін. Не. Я сиджу, гуляю, мне здаецца, ўжо гадзіну прыйшла, ён не сканчаецца, не сканчаецца. Я за Тэрэзу ўсё гуляю, гуляю. Я пачынаю гугліць, а там напісана там, тыпу, 25 гадзін. Я такі: «Не, ўсё, я хочу спачатку ў асноўную частку гульні пагуляць». Загрузіўся з таго моманту, дзе я з ёй яшчэ не паразмаўляў, пашоў далей гуляць за Ваньку. Бля, а я такая мразь, я, карацей, калі ты вяртаешся ў Скаліцу, каб захаваць сваіх бацькоў, ты знаходзіў труп Б'янкі? Б'янка — гэта твоя дзяўчына, не, так. Не, мне здаецца, не так. Ну вось, ты можаш знайсці там труп Б'янкі і забраць у яе кольцо, і Інжых кажа: «Гэта я заставлю сабе на памяць пра цябе, типа, моя каханая». А ты его прадаў? Не, я яго Тэрэзе аддаў. І такі: «У меня для тебя кое-что есть». Просто, бляха, Дон Жуан. Гэта струк з Вось ім. там у цябе дзяўчыны няма, ты ім такія падарункі робіш. Глядзі, там ёсць яшчэ квест з памятаеш пана Яна, гэты малады, які на цябе быкуе? Ну вось, там будзе за мне некаторы квест, і ў выніку якога ты можаш атрымаць букет Пиздюлей. Не, букет кветаў. Вось. Чаму я так вельмі глуха сябе чую час ад часу? Вось зараз нормально я сябе. Алло, о, увогуле, то бок я ўвесь гэты час так размаўляў, цудоўна. Вось. Нам трэба новыя навушнікі набываць. Я так і зразумеў. Ты можаш атрымаць букет кветаў, забраць сабе, і угадай, куды я яго сплавіў? Ну, даў Тэрэзе. Аддаў Тэрэзе. Ну, окей. Я ўсё, што мне не трэба, даю Тэрэзе. Янка: «О, Інжых, як гэта міла», бо з ёй трэба пампаваць рэпутацыю, бо яна кое-што будзе потым рабіць. Секс. Не. Яна, ну, як по механікам гульні, скажем так. Вось. Бля, Не, калі б там навык сексу можна было Мне здаецца, прапампоўваць. что ты, хто праходзіў, мне б зараз напісалі нешта накшталт того, што я ўсё раблю не так, что трэба там мне нешта пампаваць іншае, але Ты нікому нічога не павінны. моя Кайфуй. гісторыя про тое, что я атрымліваю задавальненне, не Живите болей. как последний раз. Да. Ось таму прадзамаўляць Kingdom Come 2 пакуль не буду, таму что пасля Дядька, Crytek. Пасля Ой, Hogwarts, CryEngine. Пасля Hogwarts Legacy нічога прадзаказваць не хачу. Ну так. Як я і казаў, вось. Адзінае, што было, гэта Зельда, і ўсё. Вось, але да Зельды у мяне быў давер там на 300%, таму я вось з задавальненнем. Я яшчэ што у нас такога цікавенькага на мінулы запіс, якога не было, вось я прачнуўся ў 5 гадзін ранку. Вырашыў падрыхтавацца заранее. Каб не прыйсці на падкаст. Так. А ў якой частцы мы про гэта казалі, у мінулай ці ў гэтай? Не памятаю. Ну, карацей. Ці што, слухайце частку для патрыёна. Так, на патрыёне за грошы. Вось. Я прачнуўся ў 5 ранку і такі: трэба нешта парабіць. А за дзень да гэтага мне піша Сеня Абсент такі, тыпу: «А хулі вы нічога не распавядаеце про новы фільм Fallout, серыал?» Я вырашыў паглядзець новы серыял Fallout. Мне нешта здаецца, што мы сёння да шоу-нотаў не дайдзем просто Я такімі не ведаю, тэмпамі. Ну слухай, мы Давай, тут- пакуль ідзе, погнали. Так, я паглядзеў некалькі серый, я ўжо яго даглядзеў. Вось, і ведаеш, што я табе скажу? Ну, мне кажуць, што нормас. Гэта нормально, гэта цікава, гэта Але як я разумею, гэта не тое, каб ну разъёб просто, а ну, тыпу, Слухай, просто просто нормально. Давай так, калі мы бярэм катэгорыю агульную серыялу, гэта не разъёб. Калі мы бярэм катэгорыю серыялу по гульнявым адаптацыям, гэта разъёб. Ну а калі параўноўваць з The Last The Last of Us? Дядька, гэта ўвогуле не тое. Давай так, The Last of Us — гэта серыял, які пакадрава перазняты з гульні. Так, 100%. Fallout — гэта цалкам асобная гісторыя, але, як і ў гульнях Fallout, табе трэба нешта знайсці, табе трэба кагосьці знайсці, і ў дадзены момант гэта адзін герой шукае бацьку, другі. О, як гэта нечакана. Так, і ўсё гэта адбываецца ўжо пасля событий самой гульні, як я зразумеў. Вось. Добра. Так Добра. что гэта серыал з гумарам, гэта серыал з кішкамі, гэта А яго агучваюць хто-небудзь? З беларускіх? Так. Не. Не, субтытраў ніхто таксама не зрабіў пакуль. Ой, я сёння паглядзеў відосік камбэга з выдмай, і я Маленькая рубрика, що у нас новога ў беларускай Да. І цяпер, я спадзяюся, яна ў нас заўжды будзе у кожным падкасце. Паглядзеў, як камбэк агучвае выдму, і такі: бляха, я б з задавальненнем паглядзеў бы ў агучцы майго роднага Гука ці не Я там не ведаю, кавярні слухай. умоўнай. Каму б занесці грошай? І ў выніку, як я зразумеў, існуе вось першая Гікаўскі. выдма ёсць з субтытрамі на беларускай мове, але не агучана, а другой я вось не глядзеў, мабыць, ёсць таксама субтытры, але пакуль не глядзеў. Вось, а можа, другая выдма яшчэ і не выйшла ў хатнім пракаце, я вось дакладна не, Мне падаецца, не яшчэ. не заўважыў, да, таму што усе пайшлі глядзець выдму ў кінатэатры, а мы знаходзімся ў Літве. Вось. Я ведаў, што тут ёсць кінатэатр на расійскай. Да, але ў не было выдма. А, ну пакуль так, Да, там фільмы так крыху ёсць, з так ёсць, запазданнем. да, есть такое. Ну слухай, мне больш спадабалася агучка другой выдмы ад Вожыка. Да, я таксама. Гэта Мне разъёб. здаецца, ён бы знайшоў для сябе гэту, ведаеш, сваю галіну. Таму да. Так, да. асабіста калі б ён выпускаўся яшчэ, ведаеш, на касетах. Так. Ой, кайф, кайф, максімальны кайф. А што яшчэ можна паглядзець цікавага беларускага? Як ты лічыш? Ну, Frozen 100%. Frozen, ух ты. Let it go, let it go. Let it go. Отпусти и забудь. Вось, Frozen агучылі мой родны Гук. Дзякуй майму роднаму Гуку за гэта. Так што бярыце сваіх дзетак, Да, калі у вас яны ёсць дзеці, мне здаецца, гэта лепшае пачатак. Таксама на дадзены момант мой родны Гук ужо агучваў, я так разумею, уже стадыя прадпрадакшану. Вось. Постпрадакшн. Я не ведаю, я ў гэтым не шару, я просто сказал. Прадакшн, калі рыхтуешся, прадакшн, калі робіш, постпрадакшн, калі дарабляеш. Ну вось, постпрадакшн, мне падаецца, ўжо на дадзены момант, я не ведаю, гэта трэба дакладна пытаць у Камбэка, але яны збіраюць, «Мой родны гук» збірае грошыкі на агучку «Байцоўскага клуба», які ўжо Бля, амаль агучаны. Яны насамрэч такія малайцы, што яны ж зараз, ну ведаеш, пачалі такія час ад часу рабіць, ну, грунтоўныя фільмы, Так. Якія павінны быць на беларускай і Чакаю «Заваднога апельсіна». І там же тэма ў тым, і я магу зараз памыляцца, але па маіх адчуваннях і потому что я бачыў, что там ты же Камбэк выкладаў у TikTok, мне здаецца, что гэта не просто агучка умоўная, а тое, что гэта, Гэта, ну, амаль- паўнавартасны дубляж. Вось, шматгалосны і все такое. Кароч, занёс грошай таксама. Я таксама немножко. Чакаю. Так. Вось, але прабачце, як мы казалі на часткі для патрыёна, занеслі Не столькі, колькі да, трэба. Колькі трэба, але, ну, тыпу, колькі зараз атрымліваецца. Не тое каб, калі была магчымасць занесці 1000 і не адчуць гэтага, божухна, поебать, я бы Бля, ведаеш, честно слово аднёс. Я такі: «Ну бля, 20 евро, ну». Ну так. Занес колькі змог і такі: «Ну, я набыў PlayStation 5, я набыў парфум». Я не набыў PlayStation 5. Лицемер. Ну вось, таксама Я набыў сёння ўсё для халадніка. Ты перад запісам прыйшоў, мы цябе пакармілі халадніком. Так, вельмі смачна, не смачна. Ідзе нахуй отсюда. Не суть. Что яшчэ? Кавярня зрабіла кота ў ботах. Бля, слухай, кот у ботах, ты, ну, ты глядзеў яго? Я ніколі. Ніколі? Кароч, мяне зараз закідаюць гаўном. Мне не падабаецца Шрэк. Окей, ён не падабаецца мне, я не ведаю чаму, просто ён прайшоў мимо мяне, і у дзяцінстве я яго не глядзеў. Вось, мне не было яго на касеце ці нешта, вось, ты тыпу таго. Таму што Шрэк выходзіў тады, калі ўжо існаваў фармат DVD, вось. А я на той момант ужо пазнаёміўся з півам. І, тыпу, там ніяк не сумясціць было. Вось, і я глядзеў усе Шрэкі, і я не глядзеў «Кота ў сапогах». У ботах. У ботах, так. Але ну, здаецца, мабыць, гэта добры фільм на вечар. Слухай, Можна, ну, тыпу, можна паглядзець зараз. Вось, магчыма, зараз кавярня зрабіла тое, што вось я перагляджу свае вось усе гэтыя вар'яцкія погляды на жыццё і вырашыў паглядзець і акунуцца. Я просто разумею, что як гэта, напрыклад, я не глядзеў «Кота ў ботах», але Шрэкам працуе так, што іх ёсць частка, якую разумеюць толькі дзеці, а есть вялікая частка, якую разумеюць дарослыя, таму даросламу гэта цікава. Вось як «Час прыгод» глядзець, як глядзець шмат якія мультфільмы, якія вось зроблены адразу для ўсіх узростаў. Той бок агароджы. Так. Да, не, ну Для там дзяцей. Да, для дзяцей. Я калі я ў першы раз паглядзеў гэты мульцік, мне, честно кажучы, просто дэдынсайдам захацелася стаць. Ну, гэта ж такая восеньская, ведаеш. Так. Ну гэта ты і не гледзячы на тое, што там ёсць хэппі-энд і ўсё такое, то Ну, я б не назваў гэта хэппі-эндам. Ну, тыпу, яны выбіраюць. Ну так. Я про тое. І, канешне, для мяне, прабачце, калі спойлер, что, ну, тыпу, чаму вы не Не, ну паглядзелі слухай, гэты вельмі шмат людзей не глядзела, мне Ну, так, падаецца. калі не глядзелі, паглядзіце. Это Так, насамрэч. абавязкова. Яго, мне падаецца, пакуль няма ў беларускай агучцы. Так. А «Кот у чоботах», слухай, прикол у тым, што я не глядзеў першую частку, але, падаецца, зараз пагляджу, таму што яна ёсць на беларускай мове. Камон, якраз. Вось, а я глядзеў другую частку, і гэта такі раз'ёб. Я не чакаў ад DreamWorks, што яны такое зробяць. Не, ну, Мне яны вельмі ўжо ў спадабалася цэлым, на той яны ў момант. цэлым вельмі такія творчыя пацаны, і ўвогуле паглядзець на тое, што DreamWorks робяць, яны там, тыпу, і па тэхналогіям яны вельмі клёвыя, і па прадакшну яны клёвыя, і па сэнсу яны клёвыя. То бок зразумела, адкуль вось у іх гэтай, ну, я не ведаю, якая, ну, культавасць 100% ёсць у іх мультфільмаў. Таму, канешне, да, кайф. І яшчэ гэта ўжо калі што выключна для дарослай часткі, якой падабаюцца мультсерыялы, выйшаў «Пекельны бос», таксама агучыла кавярня. Гэта быў, ну, толькі пілотны эпізод, так што паглядзіце, падтрымайце рабятак, гэта патрэбна беларускаму Блин, ну, ютубу. Кавярня таксама вялікія малайцы. У мяне з кавярняй дзіўна адбылося, таму што я пра кавярню даведаўся праз Gravity Falls. А першыя дзве ці тры серыі, я вось дакладна не памятаю, но яны ў плане прадакшны былі не вельмі добра зроблены, як па мне, таму што я памятаю, што я глядзеў на ноутбуке вось у гэтых же навушніках, і я памятаю, што, ну, ведаеш, гэтая тэма, калі чалавек записывается вельмі блізка до мікрафона, у яго можа там высказать, там слюна можа быть чутна ці нешта вось такое. Короче, і яно мне не спадабалася, я на даволі шмат часу дропнуў кавярню, я не ведаю чаму. А потым я зноў да іх павернуўся і такі: «Вау, вау, гэта сапраўды Паднялі ўзровень. Так, яны вельмі моцна, ну, тыпу, і «Мой родны гук», і кавярны, да і шмат іншых, хто зараз агучвае. Вось, напрыклад, я з велічэзным задавальненнем зараз гляджу Уэйна. Уэйн — гэта ўвогуле адзін з маіх самых улюблёных серыялаў. Гэта серыял, які здымаўся. Я его нават ніколі, ну, я Паглядзі, гэта раз'еб. Асабліва калі табе падабаецца The End of the Fucking World. Вось Уэйн, ён там таксама два падлетка, якія збеглі з дому, і гэтак далее, і гэтак далее. Па-першае, я хочу адзначыць, што Гаварун зрабілі вельмі правільную лакалізацыю, то бок гэта не тое, што звычайна, ведаеш, там умоўны «Кубік в кубе» ці не якія просто мацюкі зарадзе мацюкоў засовы. То бок яно перакладзена так, як гучыць Уэйн. Па-другое, у іх вельмі падыходзяць голас да таго, што адбываецца. Вось. Ну і сам Уэйн, на вялікі жаль, Уэйн закрылі. Вось, і у нас мы, а не, у нас гэтага падкасці, гэта просто ў тэлеграме я посціў, там было абмеркаванне, што у Ютуба гэты серыял хацеў выкупіць Netflix, але там яно заглохла і пакуль невядома. На той же момант калісьці Netflix так зрабіў з серыялам «Люцыфер», да, яны яго выкупілі у, я не памятаю, хто яго здымаў, і працягнулі яго здымаць, і «Люцыфер» зараз ці выйшаў фінальны сезон, ці зараз будзе выходзіць фінальны сезон, дакладна не памятаю, давно за «Люцыферам» не сачу. Вось, ад Уэйна, ад Гаваруна таксама вельмі моцна раю. І ўвогуле Гаварун, ведаеш, чым прышпільны? Яны ж усё выкладаюць на сваім асабістым YouTube канале. Вось гэта рэальна сапраўды круто, таму што клёвы плеер ютубаўскі, ты можешь глядзець на тэлефоне, калі у цябе YouTube Prime, ты можешь там заблакаваць, пампаваць і гэтак далей, гэтак далей. Вось у гэтым плане вельмі клёва Гаваруну. Ці што, усім, каму мы казалі, можна занесці грошы ці праз BuyMeACoffee, ці праз Patreon, а у Гаваруна ёсць асабісты сайт gavarun.by, мне здаецца, калі не памыляюся, ці што, таксама спасылачкі у нас усе будуць у апісанні. Вось, ім можна занесці праз сайт грошай, і чувакі робяць вельмі, вельмі крутую справу. Дзякую вось усім пералічаным за гэта. Я велічэзны фанат, хоць не так шмат гляджу фільмаў і серыялу, але калі бачу, что там нехта робіць, ну, ведаеш, просто Уэйн — гэта не такі моцны паспяховы Гэта проект. ніша. Так, і у Вейна шмат фанатаў, але, ну, гэта ўсё роўна вельмі вузкі серыял, у яго не было велічэзнага хайпу, як, напрыклад, у «Гульні тронаў» ці як у «Ведзьмара», ці нешта вось такога. Вось, і калі чувакі беруцца за такі клёвы грунтоўны проект, як Уэйн, то да. Вожык агучыў Вожык агучыў стендап Джиммі Янга. Не, Вожык агучыў Afterlife. Вось гэта таксама я з І стендап Джиммі Янга. Да, я Дарэчы, можете паглядзець. Мне вось прагляд Afterlife, ён мне просто, ведаеш, крыху сапсаваў нерваў, таму што я нічога пра гэты серыял не ведаў, і калі Вож прыязджаў до нас у Вільню, мы з ім пісаліся, вось. Я тады працаваў. Ён мне яго параіў, і я такі: «Блямба, ну гэта вельмі ну я нічога не буду казаць пра гэты серыял, просто паглядзіце». Просто вось, калі вы зараз вам нечага глядзець, вось што-небудзь з гэтага пералічанага вам 100% зайдзе. Ці калі у вас настрой крыху паўгараць пад піўку, можете паглядзець Вейна, калі пасумаваць, вы можете паглядзець Frozen. Frozen. Так, ці «Кота ў ботах». Вось, короче. Калі у вас шмат грошай, можете занесці на агучку «Байцоўскага клуба». Так, і калі не шмат, насамрэч, І калі не калі вы можете занесці просто 3 еўра умоўных, то что таксама мае месца быць. Ну, мне падаецца, ну, слухай, яшчэ «Сектор 13», новыя падрабязнасці пра Лостэд, але, бля, ну Я не хочу Так. Я не хочу нікога цкаваць, не хочу нічога такого казаць. Калі гэта насамрэч пацаны нешта робяць, яны вялікія малайцы. Для мяне гэта што? Я кажу зараз з кропкі боку чалавека, які даволі шмат адпрацаваў гейм-індустрыі і быў і тэхнікал артыстам, і крыху папрацаваў у распрацоўкі, і ведаю, як гэта больш-менш робіцца. Чувакі выкладаюць пакуль голыя канцэпты, у іх яны не паказваюць механік, яны не паказваюць нічога, то бок, ну, гэта стадыя такога даволі глыбокага пакуль што прэпрадакшна. Я про тэхнічны план кажу, я не ведаю, што іх адбываецца са сцэнарамі, я не ведаю, на якім, магчыма, у чувакоў ужо напісаны сцэнар, і яны сядзяць там, ўжо робяць кат-сцэны, ўжо робяць сінематікі, ўжо збіраюць лакацыі. Мы гэтага дакладна не ведаем, яны просто гэтага не Калі паказваюць. нас хто-небудзь глядзіць з Сектор 13, чувакі, увогуле прыходзьце да нас, да, прыходзьце да нас, мы з вами, да, з задавальненнем паразмаўляем на гэты конт, і там, ну, ёсць што спытаць увогуле, асабліва Так. Ну, у бокі канцэпцыі, у бокі самого сусвета і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, хочу адзначыць, што, ну, з таго, што яны выкладалі, даволі прышпільны дызайн, но там яны выкладалі касцюм, ну, вопратку галоўнага героя, вось, выкладалі мадэльку галоўнага героя. Лейк. Да, і гэтак далей. Вось, адзінае, што я разумею, што у чувакоў хутчэй за ўсё не будзе зараз грошай зрабіць нармальныя унікальныя анімацыі, то бок выкарыстоўваецца тое, што выкарыстоўваецца. Але гэта не кепска, ну, тыпу, там, ведаеш, вось гэта як гульні на Юніці, калі чувакі просто Бля, слухай, Палворд быў собраны выключна просто з гэтых. з асетаў, З асетаў. Да, і як бы розніцы ж ніякай, галоўнае, каб было цікава гуляць і ўсё гэта. Вось таму, канешне, гэта ўсё прышпільна. Я б хацеў распавесці яшчэ пра одну даволі дзівосную гульню, якая выйшла тыдзень таму. Гэта гульня «Агентура», яна выйшла на iOS і Android. Вось, гэта, як казаў распрацоўшчык, гэта, да гэтай гульні яго натхніў Зенон Пазняк. Вось. Цікава, чаму? Цікава, чаму. Вось, і гэта гульня для некалькіх людзей, калі вы сядзіце на тусоўкі, вы запускаеце, там даволі лёгкія правілы. Вось, і вы сядзіце, вылічаеце агентуру. Ёсць звычайная беларуская мова, кірыліца, і лацінка ёсць яшчэ наверх. Чаму бы і не? Цудоўна. Вось, лацінка генераваная, але, ну, наколькі я паглядзеў, нармальная, чытабельная, ніякіх пытанняў не паўстае на гэты конт. Таму калі вы там пад півасік сабе шукаеце што-небудзь з сябрамі, калі вы смажыце шашлык на вуліцы, вы зараз Ці травенскія адзін аднаго. Травенскія свята будуць, бляха, Вадзім! Будуць травенскія святы, вось, можете пад піўко з задавальненнем на вуліцы под мангальчыкам пагуляць у «Агентуру», вельмі моцна раем. Цудоўна. Ну, я асабліва раю, Вадзім не гуляў. Я не гуляў, слухай, я бачыў нешта ў твиттары пра яе, але я так да яе не дайшоў. Не, я спампаваў і такі: ўсё, трэба паспрабаваць. Сёння паедзем на дзень народзінаў, я прапаную пагуляць у «Агентуру», і там Я табе магу і без гульні сказаць, хто гэта. Так, вось. Ну что? Ну что, ну, я думаю, что мы можем пачынаць асноўную частку подкаста, тому что у нас все с тобой разгоны да разгоны. Думаешь? Так. Ці яшчэ распавядзем, што ў барады выйшаў цудоўны новы падкаст «Цёмны лёс»? Да, мы про гэта казалі на нашай часткі для патрыёна, «Цёмны лёс» про мову эсперанта. Калі вы хотите закамплексаваць наконт узроўня валодання вашай беларускай мовы, то як бы раю паглядзець. Вось, хлопец вас просто унизіць. Ну, толькі калі вы не з літаратурнага гуртка. Ну так, ну что, заснавальнік крыптабіржы FTX, яго клічуць Сэм Бракман Фрыд. Вось такой, да, Бэкман. Вось, чувак атрымаў у твар 25 гадоў турмы, суд прызнаў яго вінаватым у махлярстве і адмыванні грошай. Вось, яму маглі даць 110 гадоў па амерыканскім законах. Гэта, ну, тыпу, у іх Слухай, вкладаюцца ведаеш- усе тэрміны і ўсё такое. Ведаеш, так цікава гэта чытаць, таму што я гэта прачытаў увогуле без якіх ну, без якісьці эмоцый про 110 гадоў, таму што, ну, а ў Беларусі як бы загіблых судзяць. Ну так. Я такі: Так. Ну добра. Так. Сумная частка пачалась. Так, сумная. Короче, чуваки скралі 10 мільярдаў даляраў, вось за што і паплаціліся. Факт у тым, что тыя грошы, у які ў яго там арыштаваны, гэтак далей, нават прыблізна не пакрываюць тое, что было страчана праз гэтую крыптабіржу. Гісторыя якая, чуваки? Ну, реально стандартная крыптовая, хотел сказать, крыповая гісторыя. Чуваки заснавалі крыптабіржу, скралі грошай, грошы праз крыпту сцеклі невядома куды, адсачыць іх дакладна нельга, і атрымліваецца, што вось, грубо кажучы, адзін ці два чалавека зараз адсядзяць у турме, ім скажуць до конца жыцця плаціць там 50% свайго заробку, але ў выніку, хутчэй за ўсё, грошы ў іх застануцца. І улічваючы тое, што гэты хлопец сам малады, ему там умоўна 28 год, ён, яго асудзілі на 25, ведаючы Амерыку, ён выйдзе праз 12, і ну да, 12 гадоў у турме — гэта такое сабе. 37 год. Да, ну але Слухай, яшчэ невядома, давай так. Ну так, ну, выніку, ну ён выйдзе ў 50, і ён все роўно будзе мільярдэрам. То так. Вось, і мы ведаем, што жыццё такая рэч, што калі ў цябе вельмі шмат грошай, то ў турме ты можаш сядзець як не ў турме, а як на курорце. Магчыма, будзе і так, магчыма, будзе сядзець ва умоўнай Гуантанаме. Вось, дарэчы, пра Гуантанаму. Пасля 5 гадоў перапынку сёння вярнуўся падкаст, адзін з маіх самых улюблёных, The Serials. Гэта падкаст на ангельскай мове. Здаецца, гэта самы круты true crime / журналісцкае даследаванне / падкаст, які вельмі прыемна слухаць праз тое, што он максімальна пагружае цябе там у вельмі клёвы гук, там вельмі клёвыя акторы і гэтак далей. Пачаў выходзіць сезон пра катаванні арыштаваных у Гвантанаме, і прыкол у тым, што яны ўзялі не толькі тых, каго катавалі, але ўзялі і тых, хто катаваў. Вось, і там даволі дакладна распаведзена, і як катавалі, і як выбівалі, і як яны, ну, тыпу, ты ж ведаеш, што калі чалавека катаваць шмат часу, ён табе распавядзе ўсё, што заўгодна, реально ўсё, што заўгодна. Так, вось, і тут тая ж самая гісторыя: яны знаходзілі сувязі з Аль-Каідай там, дзе іх не павінна было быць. Зараз гэты сезон вельмі моцна крытыкуюць за падыход. Вось, і крытыкуюць за тое, што яны паклікалі і тых, хто катаваў, і пакрытыкуюць за тых, што яны ўвогуле ўзяліся за гэтую тэму, і кажуць, што это Гэта нельга пра гэта распавядаць ці што? Слухай, Гвантанама — гэта такая не вельмі добрая частка гісторыі ЗША, куды ты ведаеш увогуле, што Гвантанама гэта Ну, я ведаю, што гэта. Да, гэта турма, у якую свозілі людзей, і тыпу, ну, гэта такая дэма-версія канцэнтрацыйнага лагера. То бок там не было газавых камер, але там былі загіблыя, там былі закатованыя насмерць, а тыя, хто адтуль выходзіў, казалі, што яны прайшлі, ну, тыпу, не тое как праз пекла, ну, вось як праз Акрэсціна, толькі вось Акрэсціна ў 2020 на працягу, тыпу, 5 год кожны дзень. Вось, і вельмі шмат крытыкі зараз у гэты бок, што яны ўвогуле ў гэтую тэму капнулі, што там вельмі шмат, ну, то наконт Гвантанама вельмі шмат розных меркаванняў. Ёсць людзі, якія кажуць, што гэта была звычайная турма і нічога там не адбывалася, гэта вось гэта пратрампаўская уся гэтая вось штука. Ёсць людзі, якія наадварот кажуць, што там, ну, рэальна немаўлят забівалі, выпампоўвалі з іх крыв і прыймалі ванны з гэтай крыв'ю, так каб маладзіцца умоўна. Вось, то бок там вельмі шмат. Дзіўна, там же Путін не сидзеў. Кароч, з гэтым усё вельмі дзіўна. Пакуль яшчэ. Так, просто раю паслухаць, вельмі добры наратыўны падкаст, калі у вас больш-менш нармальны ўзровень ангельскай мовы, калі вы можете ўспрымаць на слых і разумець больш-менш кантэкст, то я вельмі моцна раю. Калі вы не пуська. Так. Шо, Цікава. Белы дом выпусціў нормы і рэкамендацыі для выкарыстання штучнага інтэлекту ў рамках дзяржустаноў. Вось і мы прыйшлі до гэтага моманта, і мне вось на пазаўчора у Кітаі пры гэтым выдалілі там WhatsApp, Інстаграма, Фейсбукі з App Store. Вельмі гэта цікава, што, ну, умоўна, наш Белы дом выпусціў гэтыя нормы для штучнага інтэлекту, створанага амерыканцамі. Вось. І там усе ведомствы да 1 снежня павінны пераканацца, што іхнія нейрасеткавыя інструменты не парушаюць правы і бяспеку грамадзян. Я зачытаў спецыйна вось гэты радок з навіны, таму што мне вельмі, я як чалавек, які скончыў юрыдычны універсітэт, як і ты. якія са мной у гэтым універсітэце, просто выраз: усе ведомствы до 1 снежня павінны пераканацца, што іхнія расеткавыя інструменты не парушаюць правы і бяспеку грамадзян. Па-першае, гэта азначае, што на 100% будуць гэта парушаць, 1000%. Вось. Па-другое, гэта выключна, як казаў наш настаўнік спадар Пятроў, гэта масло масляное, то бок Ну, гэта тэкст толькі зарадзе тэксту, і нічога ў гэтым вось Ці не гэта. парушае нешта, што зробленае чалавекам, правы чалавека? Цікава, цікава. Так. Вось, плюс у нас же зараз такі момант, калі мы не ведаем, тут, конечно, трэба спытаць у AI подкаста, ці што, подписывайтесь, адзін з лепшых подкастаў про нейрасеткі і штучны інтэлект. Трэба просто зразумець, што зараз же большасць нейрасетках не навучаецца на юзер данных, то бок тыя данные, якія робіць сам карыстач, нейрасетка умоўна з іх, там, умоўны чат GPT, ці мы пра гэта пакуль не ведаем, і ён навучаецца на юзер данных, ці ён пакуль не навучаецца. Што будзе, калі вось не нейрасеткі пачнуць навучацца вось непасрэдна на саміх юзерах, на размовах з юзерамі, на генерацыях там тых же самых відарысаў і гэтак далей, і гэтак далей? Ну, То тады бок пачнецца «Тэрмінатор» першы. Так. Хутчэй Ну, за ўсё. ну, магчыма, не, ну, Людзі слухай, вар'яты. А асабіста калі нейрасетка нешта даведацца пра твиттер, гэта ж увогуле Слухай, ну не, ну, па-першае, нейрасетка вельмі добра ведае, што адбываецца на Reddit, таму што OpenAI прыйшлі у Reddit, спампавалі ўсё, што было больш за тры лайкі, і скармілі нейрасеткі, каб яна пачала разумець кантэкст. Яна так, ну, тыпу, умоўна пачала увогуле размаўляць і разумець, што адбываецца. Але, ну, канешне, я зараз крыху, паколькі мы там робім, я, ці што служыце частку на патрыёне, я там распавядаў пра праекты, які мы робім навук-попавы. У нас зараз ёсць сцэнар пра нейрасеткі. Я стаў паглубляцца тады, і я ведаў дакладна, што нейрасетка — гэта больш сімуляцыя нейкага інтэлекту, нібыта, чым сам інтэлект, але насамрэч гэта нашмат больш сімуляцыя, чым мы разумеем. Таму што, тыпу, калі так, для мяне, для людзей, якія там вывучаюць штучны інтэлект, глядзяць падкасты IT барады і гэтак далее, для іх гэта цалкам зразумела, але для мяне, для звычайнага чалавека не было зразумела, што гэта, грубо кажучы, ну, просто одна большая галюцынацыя вось у нейкай праграмнай сеткі. Слухай, я не глядзеў, ось я дакладна не памятаю, што гэта было, але гэта было таксама ад барады, калі я не памыляюсь, і мяне напужала думка аб тым, што хутчэй за ўсё у бліжэйшы час з'явіцца нешта, што вельмі падобна на чалавека, але цалкам штучнае. Вось, і я такі: Пачынаецца кніга «Гіперыён». Так. Калі вы не чыталі «Гіперыён» Дэна Сімонса, вельмі моцна раю. Пасля «Дзюна» пачнецца. Да, магчыма, дарэчы. Вось, «Гіперыён», ужо асноўная частка сюжэту «Гіперыёна» пачынаецца пасля таго, як была вайна са штучным інтэлектам, штучны інтэлект перамог і сказаў: «Мы ад вас спердаляем», і спердоліў кудысьці далёка. Там у яго свае новыя штучныя інтэлекты ён распрацоўвае, яны ваююць адзін з адным і просто не камунікуюць з чалавецтвам. Вось, магчыма, нас чакае такая цалкам сімуляцыю чалавецтва. Ну так, толькі атрымліваецца, што яно это ўсё ў сеціве адбываецца, оно там усё варыцца і гэтак далей, і гэтак далей. Вельмі раю пачытаць, закахаецеся у Джона Кітса, будзеце чытаць песні «Гіперыёна» і думаць пра тое, якія цудоўныя вершы. Мяне вось, ведаеш, мяне больш за ўсё пужае не тое, што, тыпу, не тое, што пужае, а ведаючы тое сітуацыю цалкам у свеце, хутчэй за ўсё штучны інтэлект, ён же нас не прывядзе да чагосьці, ведаеш, тыпу, добрага. Летаючыя машины і гэтак далей. Ён жа нас прывядзе ці да «Тэрмінатара», ці да выдмы. Як гэта звычайна і адбываецца. Так, ось, ці да «Гіперыёну», ось нешта з гэтага будзе. Распрацавалі атомную энергію, у выніку у нас Fallout, нахуй. Да, зараз гэта ядерныя гадзіннікі зараз стаят сколькі, 4 хвіліны 4 хвіліны. Да поўначы. Вось, і, тыпу, ну, мы ж не ведаем, да чаго гэта прыве. Канешне, любы штучны інтэлект зараз нас прывядзе да таго, што у нас палепшыцца ўзровень жыцця, нехта страціць працу, вядома, і гэтак далее, і гэтак далее, але агульны ўзровень жыцця Таму просто што там звычайнага ідзіце на заводы. Так. Вось. Ну, слухай, а нідзе няма факту, што не будзе штучнага інтэлекта, які на умоўным пяргалі побач Ён ёбнецца на пяргале. Ну ладно, так. Але ну, Я пісаў гэта ў твиттары, чтоб працаваць на маёй працы, штучнаму інтэлекту трэба убраць слова Атупіць. «інтэлект». Да, тупеть вельмі моцна. Так, факт. Канешне, вельмі дзіўна назіраць за гэтым усім, і вось можна вспомнить наш выпуск на Новый год, дзе мы абмяркоўвалі якраз, як за год змянілася наше жыццё са штучным інтэлектам. І калі умоўна ў 2021 годзе тады ж таксама можна было генераваць карты, ну, відарусы нейкія, але яны былі не такія Ну, не клёвыя. такія, так. Вось я зараз па працы карыстаўся Міджорні з вялікім задавальненнем, і мне трэба было рабіць, мяне просто гэта вельмі моцна ўразіла у тым плане, что я прапісаў камеру, модель камеры, дакладную модель плёнкі, якая лінзу, якая мне павінна была быць, дзе стаяць крыніцы святла, прапісаў. Вось, і як выглядае мадэль, і гэта мне трэба было ўсё ў стыле фатографаў Вога. І гэта вось, ну, вось гэта вот нібыта я ўзяў вось з зіна Вог, і тыпу вось дакладна гэта выглядае так. А там яшчэ завезлі зараз функцыянал, что ты можаш запомніць свайго персонажа, і далей у генерацыях будзе гэты персонаж, і ты умоўна потым спампоўваеш гэты відарыс, засоўваеш яго ў фотошоп, дзе у цябе ёсць нейрасетка Firefly, якая цябе можа дамалёўваць часткі гэтага відарыса, і ты можаш крыху перапрануць свайго персонажа, крыху нешта выправіць. Давно-давно няма ніякіх праблем з генерацыяй пальцаў ці нешта такого. Ты ж ведаў, Вельмі не шмат артэфактаў зараз я у не ведаю, нейрасетках. што гэта за нейрасетка, але ж ты бачыў, што, напрыклад, вельмі цудоўная нейрасетка для рэкламы, можа, хто ведае назву, дзе ты бярэш просто нешта, што табе трэба прарэкламаваць. Да, і засоўваеш на вельмі пиздаты фон у выніку. Так, і яно прям вау. Да, і тыпу Не тое, што на дадзены усе момант гэтыя умоўныя, ведаеш, SMM guys, якія зараз працуюць там, ведуць інстаграмы і так далее, тыпу яны вельмі хутка ўвогуле нахуй не спатрэбяцца. Таму что это, конечно, огроменная пагроза для якога вось ёсць, не, ёсць аплікацыя Канва, якая там у сваім сэнсе гэта такая крыху спрашчонная фігма для таго, каб рабіць пасты, як каб працаваць з тэкстамі, гэта, ну, на відарысах. Вось, і праз канву вельмі шмат людзей вядзе сабе вось гэтыя ўсе інстаграмы, якія нешта прадаюць і Вось гэтак гэтыя далей, вашы гэтак, да. інстаграмы. І ў выніку вось зараз адзін умоўны міджорні плюс адзін, вось тая нейрасетка, якую ты сказаў, яны цалкам закрываюць усе спатрэбы. Пры тым, что ты ідзеш у чат GPT, фарміруеш промпт, а зараз і ёсць банкі для чат GPT, якія дапамагаюць табе рабіць промпты для штучнага інтэлекта для генерацыі відарысаў. Вось ён табе робіць выдатнейшы промпт, а пасля гэтага ты просто засоўваеш, змяняеш фон, і у цябе ёсць цалкам гатовы відарыс, які ўжо прадае. І гэта вельмі, вельмі прышпільна ў тым плане, что, ну, оно выглядае так, нібыта я як чалавек, які як мінімум апошнія 8 год працую з дызайнам вельмі моцна амаль кожны дзень, я могу табе сказаць, что гэта закрывае, ну, цалкам частку джуниор дызайнера да такога крэпкага мидл дызайнера. То бок у нас зараз будзе, вось, грубо кажучы, у нас будзе звычайны дызайнер, які працуе з нейрасеткамі, вот, і які-небудзь умоўны technical artist, які таксама працуе з нейрасеткамі, але яшчэ можа ці што і папраграмаваць крыху Просто ж нейрасеткі. Так, крыху распрацаваць шэйдараў і так далей, і так далей. Вось мне гэта прывяло да вельмі дзіўнага моманту: у мяне з'явіўся доступ, мне зараз праз працу набылі на чат GPT турбо. Вось, і мне што трэба было, была такі четвертой версіі карыстаюсь. Была таска распрацоўкі адзнакі рэйтынгу по маркеталагічным ролікам, якія запускаліся праз user acquisition, каб вось тая рэклама, якую ты глядзіш у інстаграме, напрыклад, ты лістаеш, табе нейкая рэклама гульні трапляецца ці ў тыктоке. Вось трэба было распрацаваць сістэму, якая бы выдавала рэйтынг больш дакладна нібыта, чым умоўны CTR, які табе, ці CPI, які табе выкідваецца вось умоўны там Facebook Ads ці нешта вось у гэтым родзе. І я зайшоў у чат GPT і спытаў его, я кажу: «У меня ёсць такія-то, такія-то параметры, якія мне аддае рэкламны кабінет. Вось мне іх не хапае, у нас ёсць дадаткова колькасць Дададзенага у избранное, у колькасць дададзеных каментароў і гэтак далей, і гэтак далей. Давай, і магу ли я табе скарміць вось умоўную такую невялічку базу данных, каб ты мне распрацаваў гэтую формулу? І ён гэта зрабіў. Гэта чувак, каб ты разумеў, ну вось калі ты ідзеш да якой-небудзь медыасеткі, якая займаецца медыастатыстыкай, вось за распрацоўку падобнага зараз ты бы аддаў, ну, як мінімум, ну, 1007 еўра, як мінімум. Бля, А калі табе трэба яшчэ і справаздача по гэтаму, ну гэта ты 1020. Зараз чалавек, які вось просто трэба разумець, як працуе медыастатыстыка і як рабіць справаздачы, і умець карыстацца чат GPT, зараз ты гэта можаш зрабіць умоўна, ну, калі у тебе вялікая колькасць данных, то ты гэта зробіш там умоўна за 7 дзён адзін. І пры гэтым табе не трэба наймаць аграменную кампанію, якая займаецца гэтым. Мне вельмі сумна ад таго, што чат GPT нічога мне не змог прапанаваць. Памятаеш, я табе распавядаў пра аплікацыю, якую б я хацеў стварыць для накаплення грошай і гэтак далей, гэтак далей? Вось ідэя вельмі прышпільна, але яе ніяк не зрабіць. Чаму? І гэта вельмі сумна. Таму што трэба браць дадзеныя, якія на дадзены момант, ну, недаступны. Мне, кажись, грошы на інтэрнэце скончыліся. Так, у тебя грошы на інтэрнэце скончыліся. Трэба закінуць зараз. Ну вось. І гэта вельмі сумна, але гэтая аплікацыя нават бы мне дапамагла крыху Скапіць грошы. крыху назбіраць грошыкаў. Так, ахуенна. Это запампаваны плейліст там. Ведаеш, што я табе скажу? Вось на дадзены момант я гляжу, ну, тое, што я як і ў які бок рухаюцца нейрасеткі, гэта такі раз'ёб. Вось, але, ну, Boston Dynamics, бля, ідзіце нахуй, прыпыніцеся. Я падпісаны на некалькі тыкток аккаунтаў ангельскамоўных, якія распавядаюць пра тое, што там есть чувакі, тыпу: «Я сёння знайшоў такую нейрасетку» ці «Я сёння знайшоў такую нейрасетку». И, конечно, меня уже не здзівіць тое, что ты можешь скормить нейрасетке свой звычайны фотаздымак, і он табе выплюне фотаздымак у прыгожым касцюме, які можна паставіць на аватарку ў лінкедыне. Гэтым ўжо ніяк не здзівіць. Я некалькі дзён таму знайшоў нейрасетку, якая на відэа можа дапамагчы табе, першае, змяніць фокус, то бок замыліць правильно, Ніхуя себе. замыліць фон, а па-другое, змяніць крыніцы святла, дадаць дадатковыя крыніцы святла. То бок у мяне ёсць Фронт? Да, у мяне есть мабільнік, грубо кажучы, я себе здымаю для тыктока. Я хочу сабе нармальны контравы свет. Я скармліваю гэта нейронкі, плачу за месяц 20 баксаў, і мне ставят дадатковыя две крыніцы света і сзади крыніцу света, якая мяне адсекае ад фона. А потым праз гэтую ж нейрасетку я просто не ведаю, меняю фокус. Праз яшчэ одну іншую нейрасетку я раблю монтаж і яшчэ праз одну нейрасетку раблю субтытры. Я даеш за гэта пол заробку. Нет, усё, вось зараз будзе рэліз Firefly для Premiere Pro. Яны некалькі дзён таму показалі, што іх увогуле будзе адбывацца. Яны там показалі функцыянал, што яны на відэа могуць ратаскопіць аб'екты, ну, то бок вырезаць вельмі, вельмі прышпільна. Раней гэта трэба было рабіць руками. Это ёсць да сіх інструменту After Effects Rotobrush, якім ты маскай выдзяляеш аб'ект, і он тебе атрымліваецца, атрезаецца ад астатняга фону. То бок калі у тебя няма грынскрэну, ты можаш просто вырезаць так аб'ект пакадрава. Зараз гэта будзе рабіцца аўтаматычна. Другое, яно Generative Fill з'явіўся на відэа, то бок, напрыклад, у тебе ёсць некая херня ў відэа, якая табе мяшае, ты яе выдзяляеш, і ён яе выдаляе з відэа, просто запаўняе той же тэкстуры, якая знаходзіцца побач, там, умоўнай сценой. Розетка на сцене ёсць, ты яе замазываю, она у тебе на ўсім відэа замазана, без артефактаў, без усяго такого. Вось вельмі, вельмі, вельмі моцна прышпільна. І калі з'явіцца функцыянал Firefly, і гэта ж, ну, просто, ну, я не ведаю, наколькі зменіцца жыццё прадакшанаў звычайных, таму што вось там людзі, якія робяць умоўна клінап у відэа, там закрываюць аб'екты, робяць рэтуш, робяць скін-клінінг і гэтак далей, і То гэтак бок, далей. Магчыма, знікнуць гэтыя людзі, якія, тыпу, вы можете прыбраць мне гэтых людзей на фото сзади? Так. Так яны уже зніклі. Гэта Firefly в фотошопе робіць за секунду. Зараз ты просто Цудоўна. выдзяляеш аб'ект, пішаш remove, і ўсё, больш нічога няма. Рекропы розныя, змяніць усю розную херню. Вось, і гэта ўжо працуе на Мне відэа. падаецца, CapCut нават гэта робіць ужо. Слухай, я не ведаю, я недавно даведаўся, што ў капката існуе версія для кампа. Так? Вось, і што яны там спрабуюць заняць нішу умоўнага там прэм'ера слэш After Effects слэш Давід. Я зрабіў такое раз'ёбнае. Прэв'ю на мінулы выпуск, пра які быў з Мікітай Мелказёравым, але Лёша яго забракаваў. Яго, ну, Я ты зрабіў ведаеш, праз CapCut. Да, ты ведаеш. Ну, гэта охуенно. Не атрымалася смешна, але там, ты ведаеш, якая праблема была. Ну так. Вось, то бок там, Там быў голы Лёш. Да, там праблема ў кантэнце, а не праблема ў тым, что. Вось что у нас яшчэ здарылася такое? Насамрэч навін даволі шмат, але я не бачу сэнсу, просто на навіны у нас двухтыднёвай даўніны. Вось таму Гэта было ў відзіку, ідзіце паглядзіце. Да, ці што, да, сходите, паглядзіце відзік. У 2016 годзе Марк Цукерберг запусціў сакрэтны проект по перахопе і расшыфроўцы трафіку паміж карыстальнікамі Snapchat і серверамі сервісу. Вось. Ну, што сказаць, Цукерберг рептилоид. Так. Вось ён перахопліваў трафік з дапамогай VPN і пад назвай Онаво. Вось, які быў ім набыты ў 2013 годзе. І, ну, тыпу, хутчэй за ўсё, гэта набылі толькі праз тое, што трэба было расшыфроўваць гэты трафік, ну і забіраць гэты трафік себе. Вось Snapchat у выніку гэта не адзінавая ахвяра Project Ghostbusters, як яны называлі гэты праект. Вось, у наступныя гады яго пашырылі на Amazon і на YouTube. Вось, гэта ўсё рабілася для таго, каб прадаваць інфармацыю розным рэкламным сеткам і што яшчэ, ну, тыпу, невядома, што яны яшчэ, каму яны маглі перадаваць гэтыя дадзеныя. Ну, мне здаецца, ні для кого не сакрэт, што хутчэй за ўсё Марк Цукерберг со сваімі ватсапамі і фейсбукамі перадае даныя там ва умоўныя АНБ, ФБР і гэтак далей, і гэтак далей. Таму, канешне, ну, гэта, на жаль, з гэтага громкага скандалу не атрымалася на навіне ўжо амаль. Чувак, на жаль, Не хайпанем. Наша не, я про тое, что, ну, вось памятаеш, быў Сноуден. Сноуден рассекрэціў данные аб тым, что ЗША крадзе ўсё. Да, АНБ сачыць за грамадзянамі, і не толькі за грамадзянамі. А ў выніку у нас Марк Цукерберг з 2016 по 24 год перахоплівае трафік іншай сацыяльнай сеткі, якая яму не належыць, праз сервіс, які ён спецыйна набыў для гэтага. То бок, ну, тут плача антыманапольная камісія, і у выніку Ну, гэта ж не Microsoft і набывае. ў выніку, да, не Microsoft же Blizzard набывае. Вось, і ў выніку атрымліваецца, што яму за гэта ніхера, просто ніхера, нават ніхто не развёў шум, з'явілася некалькі ну, просто окей, яно было на Блумберзе, яно было на Wall Street Journal, але сапраўднага скандалу не адбылося. Ну, а ты бачыў, як Цукерберга полюбілі? А зараз, да, з барадой. З барадой. Да, так. это распавядай, чаму не. А, ну, бля, карацей, пользователи, карыстальнікі, я не памятаю, ці то Reddit быў, ці то Twitter, яны на фотку Марка Цукерберга не прыфотошопілі. Праз нейрасетку праз дадалі. Нейрасетку дадалі бараду. І усіх гэта раз'ебала, таму што яна яму вельмі пасуе. Як табе ідэя таго, што Цукерберг просто гэтай фішкай з барадой адвёў фокус інфармацыі з гэтай Бляха. праблемы? А яно ж магчыма. Ну, ты прыкінь, ён такі: «Не любіце мяне, вось вам барада, пращы у мяне». Да чаго рыхтавацца? Рыхтуемся па-ціхаму да трэцяй сусветнай вайны, таму што улады Китая настойліва раюць паступова скарачаць выкананне працэсару AMD, Intel, перайсці з Windows на свае айчынныя аналагі на лінуксах, на свае працэсары, на свае відэакарты і гэтак далей, і гэтак далей. То бок улады Китая, яны клапацяцца аб тым, каб не карысталіся амерыканскім усталяваннем, таму што там могуць быць умоўныя бэкдоры, праз якія можна залезці і скрасці нейкую інфармацыю. Гэта Вось, як гэты мем пра чувака сырного, памятаеш? «Не будзе хутка ваших виндоусаў». Так. Вось, кароч, на якія мыслі мяне гэта ўсё наталкиваем? Праблема ў тым, што мне, да, даўным-давно ёсць перапіска з маёй сяброўкай про тое, што Китаю. Трэцяя мировая пачнецца з аграменнай кучы лакальных канфліктаў, а пасля гэтага калі трэцяя мировая, ну, калі трэцяя сусветная скончыцца, калі мы не ўсе памрэм у, ведаеш, у ядерным полыме, то мы будзем казаць, што вось дакладна оно вось адсюль пашло, а мы вось гэтага не З. заўважалі. Ну, чувак, просто калі мы паглядзім, я не кажу, што гісторыя заўжды цыклічная, і казаць про тое, што раз гэта калісьці адбылося, то яно будзе і зараз так дакладна, але вопыт Першай і Другой сусветнай вайны кажа про тое, што перад тым, як войны пачыналіся, краіны пачыналі замыкацца і на сабе, і на тым, што яны ствараюць унутры сваёй краіны, і гэтак далее, і гэтак далее. То бок на унутраннім рынку заставалася больш тэхналогій і прадукцыі, нібыта чым яны ішлі на экспорт. Вось, і тут прыблізна тое ж самае, але у нас зараз галоўны экспорт — гэта што? Гэта інфармацыя, у прынцыпе. Я не кажу зараз пра заводы, не кажу пра аўтамабілі, я кажу вось асабліва пра нашу галіну, пра тэхналогіі. І калі там сістэмы контроля штучнага інтэлекта амерыканскага пачынаюць кантралявацца і внедрацца в амерыканскія ўлады, пры гэтым Кітай настойліва раіць паступова адмаўляцца ад працэсараў і ад умоўных віндусаў і гэтак далей, то у нас ёсць праблема таго, што краіны пачынаюць зноў закрывацца на сябе. Вось, і гэта, Ну, конечно, слухай, нешта казаць на гэты яно мяне крыху клапоціць, але, ну, паколькі мы падкаст крыху не пра гэта. Ну, так. Вось. Канешне, ну окей, я разумею улады Китая там, ну, я разумею, чаму яны так робяць, таму што яны там умоўна думаюць, што у іх там ёсць бэкдоры. Гэта много кажа про тое, што сам Кітай, які прадае дахера чыпу, таксама Ці можа гэта ўвогуле прадаваць быць, чыпы з ведаеш, бэкдорамі. Ці можа гэта быць адказам на блакаванне тыктоку у ЗША? Таксама, але тады гэта вельмі патэнцкі адказ. Ну. Таму што яны не сказалі, што мы забараняем вам карыстацца віндой. Яны такія: «Паступова адмаўляемся». Ты, ну, слухай, тут трэба зразумець тое, што Але што Кітай у Китая, Але што ў Кітай США. выдаліў, у App Store выдалілі па патрабаванню Китая зараз Facebook, WhatsApp і Так уже гэтак давно іх там няма. Не, вось некалькі дзён Я таму просто выдалілі. ведаю, што Кітай заблакаваны, гэта ўсё. Так, але WhatsApp можна было Instagram. WhatsApp можна было карыстацца, і там шэраг просто гэтых аплікацый, яны Я выкарыстоўваліся ў Кітаі. Ты ведаў, што ў Кітаі няма Spotify? Цікава, я думаю, чамусьці у нас ніхто з Китая не слухае. Ну так. Яно просто неяк, слухай, тут же трэба разумець тое, што галоўныя імпарцёры, што ў ЗША, што ў Кітай, гэта ЗША і Кітай. Ну і струк ведае, можа, яны просто хочуць развіваць, ведаеш, свой рынок. Магчыма. Я не хочу нічога казаць, што трэця сусветная, Ой, рыхтуйцесь. слухай, гэта вось як на тым відарысе про тое, што ты залезеш у кішэню асенняй курткі, знойдзеш маску і сплакнеш, да, сплакнеш, памяняючы фільтр на Да, папраўляе бронежилет, вось. Ну, так. Гэта прыблізна тая ж гісторыя, таму што, честно кажучы, пасля пачатку каранавіруса і пасля таго, што здарылася з намі ўсімі, нейкія адчуванні толькі, ведаеш, негатыўныя, толькі Так, только вось такое, слухай. Я такі: «Улады Китая там нешта забараняюць». Вось, Дзядзька, мы беларусы ў міграцыі, гэта Ты глядзеў в'юху Дурова Такеру Карлсону? Не. Не, па-першае, Такер Карлсон просто вельмі кепскі інтэрв'юер, таму што адказы на яго па большасць на Потому что ён не сидзеў на стуле з пікамі. Не, я про тое, што большасць адказаў на пытанні, якія ён задаваў, можна знайсці ў Вікіпедыі. Сур'ёзна? Да. Там Дураў распавёў толькі пра тое, што яго там 30 інжынераў. Ён не сказаў, колькі людзей яго сядзіць у маркетинге, ён не сказаў, колькі людзей. Ну, там зразумела, што яго не шмат людзей сядзіць у маркетинге, у іх няма там умоўных, но не сказаў, колькі у іх тэсціроўшчыкаў, напрыклад. Яны ў любым выпадку прадукт тэсціруюць, і такі прадукт, як Telegram, як па мне, тэсціраваць там у 30 чалавек, калі у цябе ёсць інжынер-распрацоўшчык, ён, ну, ён кепскі будзе тэсціроўшчык, таму што гэта вельмі шматлікая частка працы. Вось, і ён не сказаў, колькі людзей, напрыклад, працуе над анімацыямі і гэтак далее, і гэтак далей. Ну окей, тыпу, умоўна 30 інжынераў распрацоўваць, і Такер Карлсон такі: «Сур'ёзна, 30 чалавек, ёбаны рот, а як вы так, чаму не 300 тысяч?» і гэтак далее. Ну, ніяк вы умоўна ў твіча ці у твиттера, ці вось у усіх гэтых астатніх. Вось, і чувак, бачна, што зусім не з гэтага света, ён там не ведае, што там умоўную гульню Stardew Valley, якая прадаецца мільёнамі копій, распрацаваў Спрацаваў адзін адзін. чалавек. Вось, і, конечно, чувак максімальны вось не адтуль. Мне здаецца, што ён пайшоў да Дурова толькі таму, што ён да гэтага браў інтэрв'ю Пуціна, ведаеш, тыпу, каб адцэніць. Паглядзім. Дураў анансаваў, што ён зробіць гэтае інтэрв'ю з нейкім ліберальным журналістам. Вось, і нешта мне здаецца, што гэты нехта накшталт Дудзя, не абавязкова Дудь, а не, ну, там. Не вижу, малина нахуй. Да. Ну вось, я спадзяюся, што, канешне, інтэрв'юха на 3 гадзіны з Мікітай Мелказёровым у Дудзя атрымаецца нармальна. Чаму я про гэта кажу? Таму што Телеграм згуляў не апошнюю ролю ў нашым жыцці як беларусаў і да сіх грае гэтую ролю. Таму і самае што важнае, гэта ж масавы прадукт, гэта не прадукт пра Расею ці пра Эміраты, ці пра нешта яшчэ. Про Россию. Ну, пра расійскі, як умоўны ВКонтакте, як умоўны Яндекс. Як то ўсё кажуць. Так. Ага. Вось, короче, гэта ўсё даволі дзіўна і цікава, канешне, што з гэтага атрымаецца далей. Інтэрв'ю не раю, не глядзіць, там нічога цікавага, просто прасрэце гадзіну жыцця ні на што. Што у App Store з'явілася у бэце новай iOS прышпільная функцыя: можна спампоўваць аплікацыі для айфона з іншых сайтаў і усталёўваць іх на свой телефон. Вау, ніколі не патрэбна было і зараз не трэба. Ну, насамрэч мне таксама, і я не ведаю, ну, тыпу, ёсць Ёсць. Ёсць частка людзей, якія будуць выкарыстоўваць гэты функцыянал. Вось, каб гэта зрабіць, ты павінен мець спецыйны сертыфікат ад Apple, з'яўляцца афіцыйным распрацоўшчыкам, і ўсё роўна твоя аплікацыя, она праходзіць усе стадыі апрувінга ад Apple. А калі ніхто не працаваў у мабільнай распрацоўкі, распавяду: вы адпраўляеце гэта на разгляд, яны там гэта глядзяць, а пасля гэтага, калі яны вам апровяць, вы на бэкэндзе просто падмяняеце ўсю херню і пачынаеце жорстка скаміць, як оно робіцца. Таму што звычайна яны на анбордзінгу пішуць 99 центаў на месяц, ніякага наебалова, а потым гэта ператвараецца ў 69,99. Так бы вельмі шмат распрацоўшчыкаў зарабляе. Я насамрэч, слухай, я б зразумеў, калі б гэты функцыянал з'явіўся тыпу 2015 ці ў 13. Калі б гэты функцыянал быў бы адразу. Ці да, ці каб ён быў адразу iOS. Просто я насамрэч пры ўсёй пабудаванай сістэме, якая зараз існуе ў Apple, я ўвогуле не бачу сэнсу нешта спампоўваць з іншых крыніц. Кажуць, што там нейкія маркеты новыя з'явяцца ці ўжо там ужо з'явіўся як мінімум адзін афіцыйны маркет, які заапрувены Эплом. Вось, але я не разумею, нахер яно трэба вось на дадзены момант. З кропкі зору распрацоўшчыка разумею, там можа быць меней камісія. Ось, з кропкі зору, напрыклад, платежнай сістэмы, таксама разумею, таму што ты не абавязкова павінен карыстацца платежнай сістэмай Apple. То бок мы там можам умоўна падвязаць, напрыклад, які-небудзь PayPal, як напрыклад. Вось, ну, хаця PayPal, слухай, а ты не думаешь, что усе гэтыя аплікацыі, якія будуць праходзіць гэтую мадэрацыю ад Apple, каб, ну, трапіць на iOS сістэму афіцыйна, як бы афіцыйна, ім придется дадаваць магчымасць аплаты праз PayPal? Не, конечно. Ой, да, Apple Pay. Да, конечно, потому что гэта зручна. Гэта вельмі зручна, блядь. Я калі, карацей, я знайшоў, ну, точнее, Larian пачалі рабіць, дакладней, прабачце. Точнее, блядь. Я сказаў точнее. Ой, ну вось, дакладней, Larian пачалі рабіць вінілавыя кружэлкі. Вообще. Вообще-то. Ну добра, ну. Я могу казаць, як хочу. Ну вось, Larian пачалі рабіць замовы. Трэба зрабіць ўсё ж таки падкаст з чалавекам, які вельмі выдатна парадыруе Лукашэнку. Нарышкіна, так. Larian пачалі рабіць кружэлкі по Baldur's Gate 3. Так, я ведаю. Яны зрабілі. І мне нешта здаецца, что ты уже яе набыў. Так, по прадзамове вось до 5 наступнага месяца. Вось, можна зрабіць прадзамову. Яна да сіх у абработцы, але, ну, то струк з ёй. І праз афіцыйны сайт Larian нельга аплаціць праз Apple Pay. Табе трэба вбіваць банкаўскую картку. Выключна PayPal, уяві сабе. Вось, і таму я знайшоў яшчэ адзін сайт, куды трапляюць усе вінілавыя кружэлкі з, ну, на гульнявую тэматыку, і там я за два клікі. Аплаціў праз PayPal, Apple Pay, блядь, чаму PayPal? О, 29. Зараз я Ну, вось, і гэта самае раз'ёбнае, что, ну, что можна прыдумаць. Apple Pay — гэта цудоўна. У мяне пакуль не было айфона, я не разумею, ну что, картку поднёс, да и всё, блядь. Ты можешь адначасова переписываться с кем-нибудь и платить. Калі у тебя хапае на гэта грошай. То так. Да. Ну что, давай яшчэ про аднаго гіганта, якую мы крыху зачапілі сёння. Гэта Microsoft тэстуе рэкламу у меню «Пуск». Вось, я не Что? ведаю, да, то бок нажимаешь на меню «Пуск», і змест якой-небудзь плітак у тебе реклама. Пачакайце 5 секунд. Не, там реклама аплікацыі, реклама рознай херні, вось. Па-першае, яно ўжо тэставалася у Windows 10, ну, тыпу, там таксама была рэклама, вось, і яны працягваюць развіваць гэтыя ідэі, і гэта вельмі цікава, таму что, ну, вось давай глядзець па логіцы. Ты набываеш ліцуху Windows, нажимаешь на меню «Пуск», і ён табе Набываеш нейкую ліцуху. скамерскую херню подсовывае. Ну і ты такі береш, выдаліць тарэнт Windows, спампаваць. Да, без Цудоўна. рэкламы адразу. Без рэкламы, так. Вось таму карыстайцеся. Праз тыдзень з'явіцца гэта актывацыя Да, Windows, але, бля, ну, 100%. Ці яны завязуць некую херню 99 центаў на месяц, каб не бачыць рекламы. Короче, чувакі спрабуюць тэставаць новую сістэму манетызавання. Мне здаецца, что, ну, гэта шлях. Вось памятаеш, у нас был с тобой самы першы выпуск першага гікаўскага, мы с тобой абмяркоўвалі тое, что нехта з кампаній распрацоўвае сістэму, каб на білбордах у гульнях рэкламаваць розныя тавары. Вось гэта прыблізна тая ж херня, якая Так, цалкам але гэтая херня никак не перашкаджае табе у гульнях. Потому что- Ну, сістэма «Пуск». Ну, Не, ну, слухай, у гульнях, разумееш, гэта разрушае наратыў. Ну, Калі ты ну, так, калі ты у Fallout бяжыш і бачыш ты гуляеш- рэкламу Durex якога. Да, а калі ты гуляеш у Алана Вейка, напрыклад, у цябе рэклама батарэек, для якія ты ў ліхтарыкі Гэта ж выкарыстоўваеш. раз'ёб. Гэта прышпільна, гэта Ну, так, так. было ў першым Алане Вейке, таму что там Duracell рэкламаваўся. Сур'ёзна? Да. О. Вось, і але калі ты гуляеш у Алана Вейка і табе, блядь, рэклама лідскага квасу, то гэта не вельмі. Гэта таксама прышпіл. То прышпільна, але Лідскі квас — гэта смачна. Лідскі квас не занесе. Короче, гэта насамрэч было б прышпільна, але я упэўнены, што ў бліжэйшыя, да, у бліжэйшыя 10 год мы не атрымаем нічога такога, чтобы нас задавальняла больш-менш. Тое ж самае з Windows, могу адказаць. Ну, слухай, звіно тут же яшчэ залежць, я не ведаю, ці ёсць якія-небудзь канцэпты, як гэта павінна выглядаць, ці гэта ты открываешь «Пуск», і у тебя реклама, просто пачакайце 5 Не-не-не, секунд, каб. Глядзі, зараз калі ты открываешь «Пуск», у тебя там тыпу пліткі з аплікацыямі, і у тебя, атрымліваецца, ёсць некалькі плітак, у якіх будзе заўжды паказвацца рэклама, нібыта ты ўжо інсталяваў некаторыя аплікацыі. А зараз Windows выглядае як Windows Mobile? Ну, нет. Які там, блядь, пліткі? Ну, просто яны там ёсць, усё, уяві, што яны там ёсць, там Блядь, часткова. ты кажаш мне уяві. Windows. Мне падаецца, что гэта як Windows Mobile, не? Ой, Windows Phone. Не. А, бляха, у нас же інтэрнэт скончыўся, трэба заплаціць за інтэрнэт. Першы гікаўскі. Першы гікаўскі, так. У час запісу у нас адваліўся інтэрнэт. Ну, добра, пасля я запісу, потым да, пагляджу. паглядзіш. Хуйня з-пад коня, як по мне. Хуйня. Да. Что у нас застаецца с тобой? Апошняя навіна зараз, паколькі у тебя сеў ноут, все навіны сёння чытаю я. Twitch дадасць у сваю аплікацыю стужку у стылі тыктока. Вось, абнаўленне плануецца выпусціць на працягу гэтага ўжо месяца, то бок як бы красавік скончыцца, і вы атрымаеце змест твіча тыкток. Там як гэта будзе выглядаць? Будзе две стужкі на мабільнікі, левая і правая, грубо кажучы, як у тыктоке, тыпу «For you» і ўсё астатняе. «For us». Але і там будуць, яны кажуць, тыя стрымеры, на якіх ты падпісаўся. Вось, і там Там будуць просто стрымы? Нет, там будуць кліпы з трансляцый. Слухай, гэта насамрэч я хочу крыху вось гэтую памойку абеліць. Вось, але калі гэта будуць нейкія нарэзкі. Цікавыя. Я вось то то гэта самае раз'ёб. хацеў. Таму што ў тыктоке нарэзкі з стрымоў, яны даволі нармальна набіраюць, вось. Але першае, як будуць рабіцца гэтыя нарэзкі? Іх будзе рабіць штучны інтэлект і сам аўтаматычна выкладаць ці гэта будзе рабіць стваральнік кантэнту, які І ці на гэта абавязкова заб'е гэта трэба будзе рабіць? Так, па-другое, тут існуе праблема Ютуба. Таму што на Ютубе, калі з'явіліся шорцы, у нас з'явілася такая сістэма. У нас мы, напрыклад, канал, які выкладае шорцы. Людзі глядзяць гэты шорц і падпісваюцца за іншымі шорцамі, а асноўны кантэнт не глядзяць. І некаторы момант праз гэта кантэнт песімізіраваўся. То бок, калі да цябе прыходзіць вельмі шмат новых падпісчыкаў, яны нічога не глядзяць, цябе менш раюць. Вось зараз кажуць, што гэта вырашана, але вось тыдзень таму мы размаўлялі з экспертам по Ютубу. Вось, ну, гэта сапраўды чалавек, які вельмі моцна з ім працуе і сапраўды зарабляе даволі шмат грошай праз гэта. Вось, і ён казаў, што на дадзены момант незразумела, ці вырашана гэтая праблема. І з твічом можа быць прыблізна тое ж самае, таму што там рэкамендательная сістэма таксама існуе. Таму, канешне, не вядома. Але, ну, струк ведае. Я кажу, калі гэта будзе нешта цікавае, то, ну, добра. І калі гэта будуць выключна нарэзкі са стрымаў. Ты так кажаш, нібыта ты карыстаешся Тыктокам? Твиттер, ой, твічом. Карыстаюсь. Ты карыстаешься твічом? Ну, конечно. Навошта? Ну, я гляжу Лепуса, па-першае, час ад часу. Я гляжу Гомзіка час ад часу. Вось. Бля, Багема. Я гляджу толькі Малатка, таму што ён на YouTube стрыміць. Я не ведаю, мне жахліва і херова ад таго, як працуе Twitch. Тыпу, мне вось, у мяне на рабоце стаіць Mac Pro. Я на ім открываў недавно Twitch, і он у мяне там лагае. Я вось пра У гэта. мяне не, у мяне не. Мне, я не ведаю чаму. Не, там, Цікава. тыпу, можа быць, бо просто там, не ведаю, пастка з бясконцай буферызацыі на табе, і ўсё. У мяне гэта было Артур Дзівія, калі яшчэ ці толькі Baldur's Gate выйшаў, ці ён яшчэ не выйшаў, ён стрыміў Baldur's Gate 3. Я заляцеў просто паглядзець, што ў іх там адбываецца, і ў выніку я не мог паглядзець стрым, таму што у мяне была бясконцая буферызацыя. Цікава. Вось, Ну, але пры такога няма. гэтым на тэлефоне Twitch працаваў нармальна, але на тэлефоне Twitch я глядзець адмаўляюсь, таму што гэта незручна. Вось. Так, ну што, А сябры, гуляць на свічэ яму зручна. Ну так, это правда. Так што, сябры, сяброўкі, дзякуй, калі дасюль даслухалі. Можете напісаць «дзякуй за мову», можете, не ведаю, можете просто с руками нас закідаць, мы ніколі не супраць. Калі па ўсім калі вы- спасылкам, якія ёсць у нас в апісанні. Да. Это «Мой родны гук», гэта кавярня, гэта Гаварун, гэта Вожык. Гомзік. Гомзік. Ну і Гомзіка добавим. Да, мы всех дададзім, кого вспомним. Вось. Шо, давай сканчаць, нормально запісаліся. Вось, давай с тобой чокнемся. Каб вы разумелі, на дадзены момант записано 2 гадзіны 27 хвілін. Да, Але это вы, хутчэй за ўсё, убачыце только гадзіну. Толькі гадзіну 27. Вось, таму што астатняя частка пайшла на Patreon. Подписывайтесь на Patreon, падабайкі, шэр, каментары. Я хочу больш каментараў. Вось. Да, прыемна іх чытаць. Так. Калі гэта не каментары ў твиттары праз тое, што, тыпу, ты баклак. Да пабачэння. Які просто.